Добрага ранку! Прывітанне, сябры! Кася, а што гэта ў цябе за кавардак на стале? Гэта не кавардак! Гэта бальніца і майстэрня-студыя пад гучнай назвай «Зрабі сам». Нічога не разумею. Ты што, адразу ў дзве гульні гуляеш? Менавіта так! Разумееш, я вось гуляла ў лялькі і па тэлевізору ўбачыла перадачу, як можна упрыгожванне сваімі рукамі рабіць. І вырашыла адкрыць сваю студыю. Але і ў лялькі мне хочацца гуляць. Вось крыху разгубілася, з чаго пачаць. Ну, Кася, з табой не засумуеш. А мне ў адрозненні ад цябе, лесік, сумаваць некалі. Лепш дапамажы вам. А што трэба рабіць? Вазьмі вунь тую шклянку, у ёй мікстура. І давай палыжыць ты лялькам. Але і пра сябе не забывай. Мікстура смачная, салодкая. Можаш некалькі лыжачак паспрабаваць. А хіба можна мікстуру вось так, без рэкамендацый лекара прымаць? Ну, не ведаю. Дарэчы, у мяне тут шмат таблетак. Яны такія прыгожыя, разнакаляровыя. Я лізнула ружовая, яна салодкая. Не хочаш мікстуру, можаш таблетку паспрабаваць. Можа, Кася, лепш я буду табе каралі новыя рабіць. Добрай раніцы, сябры. Прывітанне, прывітанне. Як добра, што ты прыйшла, Біята. А можа, Біята замест мяне будзе тваіх лялек мікстурай лячыць? Якой мікстурай? Ой, Біята, звычайнай, салодкай мікстурай. Я ў аптэцы знайшла і нават паспрабавала. Ліч-ліч, добрая мікстура і пахне смачна. Ці вось каралі можаш паспрабаваць зрабіць? Угу. Чакайце, давайце па парадку. Хто ў нас тут хворы і каму патрэбна дапамога? Гэта для Касі. У яе лялькі хварэюць. І студая майстэрня адкрылася. Справ безліч. Угу. Ну, добра. Спачатку палячу лялек. Што ў іх баліць? Жывоцікі! Я вось лекі добрай знайшла. Паспрабуй, салодзенькі. Ну, для прафілактыкі. Кася, а хіба можна прымаць лекі без дазволу? Ты нават не ведаеш, ад якой яны хваробы. Яна, напэўна, і не чытала, што на бутэльцы напісана. Адразу спрабаваць на густ пачала. Ну, я думала, што гэта універсальны прэпарат. Да таго ж салодкі. Кася, а лекі ты без дазволу ўзяла? Я ў шафі іх знайшла. Пагуляю, пастаўлю назад, ніхто не заўважыць. Кася, нас жа вучылі, што лекі браць нельга. А тым больш прымаць ці спрабаваць, нават падчас гульні. Іх доктар не для жарцікаў назначае. І толькі дарослыя ведаюць, колькі трэба выпіць мікстуры, якую прыняць таблетку і ў які час. Запомні, нават салодкая таблетка пры няправільным ужыванні можа прынесці шкоду. Я ведаю хлопчыка, у якога балеў жывоцік пасля таго, як ён з'еў цэлы пачак вітамінаў. Сапраўды, нават вітаміны могуць быць небяспечнымі ў вялікай колькасці. Добра! Я зразумела. Больш не буду. Лепш, Кася, давай табе каралі рабіць. Біята, дапаможаш? Гэта ідэя мне больш падабаецца. Вось толькі манеты, хузікі не падыдуць. З імі таксама непажадана гуляць. А з чаго тады мы будзем рабіць неўпрыгожванні? Я табе зараз дапамагу. А такія кветачкі зрабіць даволі проста. У мяне ёсць каляровая папера. Глядзі. Вось так. Лёгка і хутка можна зрабіць прыгожую кветачку. Зрабіць такую кветачку. А цяпер гэтую кветачку нанізваем на вяровачку. Ага, зразумела. І атрымліваюцца прыгожыя каралі. Ой, прыгажосць. Дзякую вам, Біята і Лесік. Мне вельмі падабаецца. А цяпер давайте мультик глядзець. Далучайцеся, сябры. Не, гэта не мяўканне. Ну як же, прызнай, што прайграў мне. Сябры, Кася і Лесік паспрачаліся наконт таго, ці мяўкаюць дзікія кошкі. І вось на відэа з чэшскага заапарку мы знайшлі вельмі гучнага прадстаўніка кашачых. Як вы лічыце, хто з нас мае рацыю? Тут усё відавочна. У дзікай прыродзе гэтыя драпежнікі амаль ніколі не выкарыстоўваюць гукаў. Толькі іх дзеткі. Ды і то, іх гукі больш падобныя на рых. Я вось сходная з Лесікам. А гэты тыгр, магчыма, усяго толькі хацеў прыцягнуць увагу наведвальнікаў заапарка. Але было вельмі падобна на мяўканне.
А добра, што нам трапіла гэта відэа, бо сёння ва ўсім свеце адзначаецца дзень тыгра. А давайце пашукаем якія-небудзь яшчэ цікавыя звесткі пра гэтых прыгожых жывёл. Вось вы ведалі, напрыклад, што акрамя мяса гэтыя кошкі могуць есці ягады і некаторыя фрукты. А яшчэ яны ўмеюць плаваць і вельмі любяць водныя працэдуры. А паласаты малюнак на іх поўсці ўнікальны, як і чалавечыя адбіткі. Гэта значыць, што няма ў свеце двух аднолькавых тыграў? Так, Кася. На жаль, колькасць гэтых прыгожых істот штогод змяншаецца. І на сённяшні момант у дзікай прыродзе жыве ўсяго толькі 5000 тыграў. Як сумна! А што робіцца для таго, каб гэтыя паласацікі зусім не зніклі? Штогод абаронцы прыроды і ўсе неабыякавыя 29 ліпеня прыбіраюцца ў паласатыя касцюмы і фарбуюць твары, каб быць падобнымі на гэтых жывёл. Так яны нагадваюць пра праблему знікнення тыграў. У адным навуковым часопісе я чытаў, што для іх апошнім часам ствараюцца новыя запаведнікі. Ого! Будзем спадзявацца, што гэта дапаможа захаваць гэтых унікальных жывёл. А я віншую ўсіх-усіх тыграў з іх міжнародным днём і жадаю ім моцнага здароўя. Малайчына, Кася. Прапаную наступны наш мультфільм таксама прысвяціць тыграм. О, які пах! Так толькі адна ягада смачна пахне. Я б яе толькі ела на сняданак, абед, вячэру. І я, самыя мае любімыя ягады. Так, хвілиночку. О, сапраўды, клубніцы! А чаго мы чакаем? Кася, гэта напэўна і ёсць сюрприз Біяты. Пацярпі, пакуль яна вернецца. Не магу, пах такі вытрымаць складана. Як я гляджу, вы даведаліся пра мой пачастунак. Гэта ўсё Кася. І не толькі я. Ой, выбачай, Біятачка, яны так смачна пахлі. Нічога, але гэта не просты пачастунак. Каб яго атрымаць, вы павінны адгадаць мае загадкі. Давай, Біята, свае загадкі хутчэй, а то я ў мяне ўжо слінкі цякуць. За кожны правільны адказ па клубніцы. Слухаем першую загадку. Ён раскінуў свае плёткі, на сцяну забраўся ўсёткі. Зараз можна ў лісці гронкі сіне знайсці. Можа быць жук? Не, гэта пра расліну. Ужо цёпла, Лесік. Дам вам адну галоўную падказку. Усе адказы на мае загадкі можна адшукаць на градках або ў фруктовым садзе. Сінія гронкі, сінія гронкі. Дык гэта ж вінаград. Малайчына, Кася. Атрымлівай першую клубнічку. Ягады, гэта мая тэма. А наступная такая загадка. Днём ранет кружовашчокі пазірае на аблокі. Хоча ў неба паімчацца, на аблоках пакатацца. Яблык! Я бачу, Лесік, ты вырашыў адыграцца. Трымай свой салодкі бал. Дзякуй. Не ўсё ж, Касі, клубніцы есці. Нічога! Яшчэ паглядзім, хто будзе смяяцца апошні. Слухайце уважліва. На гарачым палкім сонцы касмачы ўдала сохнуць, каб хвастатыя галоўкі ў вянок звіліся лоўка. А гэта цыбуля! У вёсцы бачыла, як яе раскладваюць па скрынях. Як спрытна вы адказваеце на мае загадкі. Вось апошні. Паглядзім, хто пераможа. Ці можа нічыя будзе? Трымайся, Лесік! Я чую пах перамогі! Не кажы гоп, пакуль не пераскочыш. Надкусіў і скіснуў крыва. Не ўзялася ў слодыч дзіва. Недаспелая кіслючка, толькі выплюнуць о злючка. І што ж гэта можа быць? А я ведаю, дакладна гэта сліва. Бачыш, Кася, не такая ты ўжо дока. Вы абое малайцы, зарабілі па дзве клубніцы. І перамагло сяброўства. Я прапаную астатнюю ягаду раздзяліць паміж усімі намі. Згодная! І частавацца клубніцамі будзем пад цікавы мультфільм. Далучайцеся, дзяўчынкі і хлопчыкі!
Ну што, смачная была клубніца? Вельмі. І мультик цікавы. Будзем развітвацца? Так, час нашай сустрэчы скончыўся. Сябры, не сумуйце. Дзень толькі пачынаецца. Таму жадаем вам, каб ён быў цікавым і насычаным. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым дабрарадзе!